Вітаем вас, у эфіры Беларусь-3 навіны культуры на календары 7 мая, сёння ў праваслаўных вернікаў радаўніца. А далей пра тое, што чакае нас у гэтым выпуску. У спісе нематэрыяльнай культурнай спадчыны можа з'явіцца новы аб'ект. Вялікі тэатр рыхтуе канцэрт да Дня перамогі. У Лондане на таргі плануюць выставіць унікальную тыяру Фаберже. Юбілей святкуе народная артыстка Беларусі Алена Телькова. Зараз рыхтуецца заяўка на ўключэнне ў спіс нематэрыяльнай гісторыка-культурнай спадчыны Рэспублікі Беларусь працэса прыгатавання стравы торт банкухі. Яго гатуюць у Свіслачскім раёне, што на Брэшчыне. Майстэрства прыгатавання гэтага блюда захоўваюць у вёсцы Поразава, якая знаходзіцца на краю Белавежскай пушчы. Невядома, адкуль сюды трапіў рэцэпт. Падобная страва ёсць у польскай і літоўскай кухнях, але беларускі варыянт мае свае асаблівасці. Мастак кіно асоба спецыфічная. Калі не заняты ў здымачным працэсе, ён малюе тых, хто гэты працэс стварае. На юбілейнай рэтраспектыўнай выставе Александра Верашчагіна ў Цэнтры сучасных мастацтваў эпоха айчыннага кіно, акцёры, рэжысёры, аператары, цэлая гісторыя кінастудыі 80-х. Для гэтага мастака палатном становіцца кожная паверхня, а сюжэтам нават самае асабістае. Уся мастацкая палітра Александра Верашчагіна ў наступным сюжэце. Увесь яго дом суцэльнае палатно. Мэбля, падлога, усё становіцца для мастака аб'ектам творчасці. І нават самі фарбы ён вырабляе згодна ўласнай фантазіі, з буракоў, з цыбулі, з гарбаты. Так Александр Верашчагін памятае сваё жыццё ў анімацыйным кіно, а мультфільмы – гэта ж суцэльная фантазія ды чараўніцтва. Мабыць, сёння, у 70 каляндарны год, яму, дзіцяці ў душы, гэтага чараўніцтва і не хапае. А працу ў кіно нагадваюць толькі партрэты былых калег, рэжысёраў, аператараў, актрыс і нават прыбіральшчыц. Вядома ж, у сапраўдным мастацтве не бывае другасных роляў. На первом этаже висят портреты. Это портреты людей, которых он рисовал во время съемочного периода. Это были люди, которые проходили мимо и которые делали кино. И многие портреты щемящие нам дороги, потому что этих людей уже нет. Правильно сказал искусствовед, который открывал эту выставку. Время Саша повернул назад. Кінематаграфічнае мінулае для Александра Верашчагіна сёння толькі ў памяці ды замалёўках са здымачных пляцоў. Зараз палотным, сапраўдным ды імправізаваным ён давярае толькі самае пакаяннае. Смутак па страчанай сям'і, па дарослай дачцэ і ўласны свет журботнага клоуна. Он очень тоскует. И вот эта вот тоска, она просто настолько пронзительно сквозит из каждой работы. И когда мы стоим напротив, мы чувствуем, как Саша вот это страдание переживает. Он рисует серию работ, в котором главный герой – клоун. Это он клоун. Личина, которую он пробует каждый раз, и каждый раз он разный. Он это все показывает на своих работах. Мастак Верашчагін не прызнае дакладнасць ды правільнасць, як не прызнае рамак на палатне і ўвогуле ў творчасці. Назва яго выставы ветхая, новая, вечная, бо мастацтва Александра Верашчагіна пра тое, што існавала і 30 год таму, і 100, і 1000, і будзе існаваць далей вечна. Вялікі тэатр Беларусі заўтра ладзіць канцэрт «Гэты дзень перамогі». За сцэны прагучаць добра знаёмыя кожнаму песні перамогі, балада о салдаце, «До свидания, мальчики», «Священная вайна» і многія іншыя. Выканаюць іх салісты тэатра, народныя і заслужаныя артысты Беларусі, лаўрэаты дзяржаўнай прэміі Беларусі, лаўрэаты міжнародных конкурсаў, а таксама хор і аркестр вялікага тэатра. Бабруйскі тэатр драмы і камедыі імя Дуніна Марцынкевіча заўтра да Дня перамогі пакажа спектакль «Кропка на часавай восі». Тацяна Траяновіч паставіла яго па п'есе Дзмітрыя Багаслаўскага, напісанай у сваю чаргу на аснове дакументальнай фатаграфіі з падборкі 40 лепшых фотаздымкаў за 100 год. На кожнай з іх зафіксаваныя людзі ў пераломныя моманты іх жыцця. У час, калі трэба прымаць рашэнне, калі чалавек становіцца ледзь не іншым і пачынае разумець нешта новае. І акцёры, і гледачы становяцца часткай гэтага моманту.
Ужо заўтра на гісторыка-культурным комплексе лініі Сталіна пачынаюцца святочныя мерапрыемствы, прымеркаваныя да Дня перамогі. У першую чаргу яны будуць уключаць маштабную і яскравую ваенна-гістарычную рэканструкцыю «Берлінская аперацыя». Яе рыхтуюць сумесна з удзелам ваенна-гістарычнага клуба «Салдаты перамогі». Падчас рэканструкцыі задзейнічана сапраўдная тэхніка часоў Вялікай Айчыннай. Таксама будуць працаваць інтэрактыўныя забаўляльныя зоны. Заўтра ў эфіры тэлеканала «Беларусь-3» канцэрт акадэмічнага ансамбля песні і танца ўзброеных сіл Рэспублікі Беларусь. Белтэлерадыёкампанія запісала яго ў студзені гэтага года ў час святкавання 80-годдзя калектыву. У канцэрце прадстаўлены ўвесь спектр творчых магчымасцей. Удзел прымаюць хоры, балет-ансамбля, а таксама вакальная група «Армейскі голас» і дзіцячая музычная студыя «Звёздачка». Убачыць канцэрт можна будзе ў 16 гадзін 10 хвілін. Далей пазнаёмся з падзеямі, што адбываюцца па-за межамі нашай краіны. Адзін з самых вядомых аўкцыённых дамоў Лондана выставіць на таргі рэдкі экспанат – тыяру Фаберже, упрыгожаную буйнымі аквамарынамі. Гісторыю старадаўняга упрыгажэння даведаемся з наступнага сюжэту. Тыяру з аквамарынам, створаную ювелірамі дома Фаберже, зрабілі ў 1904 годзе па замове герцага Фрыдрыха Франца IV Мекленбург-Шверынскага. Ён хацеў у дзень вяселля паднесці яе сваёй нявесце, прынцэсе Александры. Это сімвалічная тыяра, упрыгожаная незабудкамі, бантамі, павязанымі на стрэлы Купідона, якія сімвалізуюць сапраўднае і вечнае каханне, пяшчоту і адданасць. Это выдатная тыяра з 9 каштоўнымі аквамарынамі. Фрыдрых Франц замовіў тыяру ў Фаберже па парадзе маці, вялікай княгіні Анастасіі Міхайлаўны, унучкі расійскага імператара Мікалая I. Але ўпрыгажэнне прывезлі толькі праз месяц пасля вяселля. Таму прынцэса Александра абралася шлюбам у традыцыйнай гановерскай шлюбнай дыядэме. Падчас аўкцыёну, які пройдзе ў Жэневе на наступным тыдні, аўкцыяністы разлічваюць атрымаць за тыяру Фаберже ад 230 до 340 тысяч долараў. Нацыянальны гістарычны музей Рэспублікі Беларусь прымае заяўкі на ўдзел у рэспубліканскім конкурсе «Трыеналі маладых мастакоў». Запрашаюцца аўтары твораў выяўленчага мастацтва ў любых відах, жанрах і мастацкіх тэхніках. Таксама ўдзел могуць браць аўтары апублікаваных работ пра выяўленчае мастацтва, якія атрымліваюць мастацкую або мастацтвазнаўчую адукацыю, а таксама творчыя, навуковыя, педагагічныя, музейныя работнікі ва ўзросце да 31 года. На конкурс прадстаўляюцца работы, створаныя за апошнія 3 гады. Апошні дзень прыёма заявак 10 мая. З 9 мая ў музеі гісторыі Вялікай Айчыннай вайны пачынаюцца анімацыйныя экскурсіі «Самалёты ляцяць да партызан». У яе аснове 2 рэальныя экспанаты музея – самалёты По-2 і Лі-2. У час праграмы можна будзе даведацца факт з гісторыі выстаўленых у музеі біплана і ваенна-транспартнага самалёта, а таксама пра значэнне авіяцыі СССР для дзейнасці партызан на тэрыторыі Беларусі. Экскурсанты патрапяць на тэрыторыю партызанскага аэрадрома і пазнаёмяцца з жыццём і побытам яго каменданта. Навучацца складваць розныя віды партызанскага вогнішча і пабываюць у салоне самалёта Лі-2. Віцебская абласная філармонія заўтра рыхтуе праграму, прысвечаную Дню перамогі. Гэта будзе сольны канцэрт барытона Сергея Белаусава «Ад герояў былых часоў». Саліст абласной філармоніі выканае добра знаёмыя песні ваенных часоў: «Землянкі», «Цёмная ночь», «Три танкіста», «Где же вы теперь, друзья, однополчане», «Майскі вальс» і іншыя. Заўтра ў тэатры беларускай арміі паказ спектакля па творы Алексея Дударова «Радавыя». Музыка Владзіміра Кандрусевіча, пастаноўка Ігара Фельчанкова. Гэтая балада ў дзвюх дзеях расказвае пра апошнія дні вайны. Героі п'есы – байцы пяхотнага падраздзялення. Штодня ў баях яны губляюць сваіх таварышаў. На працягу ўсяго спектакля радавыя вядуць цяжкія маналогі і распавядаюць пра трагічныя падзеі свайго жыцця, разбуранае шчасце, пра тое, якой цаной яны здабывалі перамогу. Драму «Фронт за лініяй фронту» ў эфіры «Беларусь-3» можна будзе паглядзець заўтра. Гэта працяг стужкі «Фронт без флангаў»,
Яна ідзе ў эфіры сёння. Цяпер сюжэт закранае перыяд зімы 1943 і пачатку 44 года. Атрад на чале з маёрам Іванам Млынскім паспяхова змагаецца ў чорных лясах з гестапаўскімі карнікамі і з рэгулярнымі часткамі гітлераўскай арміі. Абедзве серыі выйдуць у 13:20 і 21:45 на нашым тэлеканале. Воюют по-прежнему упорно, но нахальство стало поменьше. Да, значит, нахальство убавилось. Праект «Сётая HD» прапануе ўвазе гледачоў відэаверсію балету ў дзвюх дзеях «Залаты век». Гэтую пастаноўку на музыку Шастаковіча паставіў Юрый Грыгаровіч. Упершыню Грыгаровіч здзейсніў пастаноўку гэтага твора на сцэне Маскоўскага вялікага тэатра яшчэ ў 80-е гады мінулага стагоддзя. Заўтрашняя версія абноўленая, але новыя тут толькі акцёры. І харэаграфія, і сюжэт засталіся нязменнымі. У галерэі «Артэль» зараз можна наведаць выставу «Вернай дарогай ідзёце таварышы». Экспазіцыя прысвечана эпосе Владзіміра Леніна і прадстаўлены тут 15 жывапісных работ, што былі напісаныя ў перыяд з 1930-х па 70-е гады. Гэта, напрыклад, Ленін і чырвонаармейцы, Ленін сярод сялян вёскі Шушанскай і іншыя жанравыя палотны. Пасля распаду СССР цэлы пласт работ стаў нікому не патрэбным, але намаганнямі калекцыянераў гэтай работы вернутыя і цяпер ізноў знаёмяць гледачоў з духам цэлай эпохі. І яшчэ сёння юбілей адзначае народная артыстка Беларусі, мастацкі кіраўнік заслужанага калектыву Рэспублікі Беларусь фальклорнай групы «Купаленка» Алена Тэлькова. Мы сустрэліся з ёй, павіншавалі са святам і задалі некалькі пытанняў. Елена Сергеевна, примите поздравления с юбилеем от телеканала «Беларусь-3». Кажется, совсем недавно звучали поздравления в адрес самого коллектива, которым вы более 30 лет руководите. А насколько коллектив руководит вашей жизнью? Работа в Купаленке – это есть образ жизни. Это для человека праздник, выходной день, а для Купаленки это репетиция, прогон концерта, сдача концерта и концерт. Вы окончили класс хорового дирижирования в Минском музыкальном училище и сразу стали петь созданные тогда Купаленки. Но если честно, трудно поверить, что молодая красивая девушка не мечтала о сольной карьере. У меня была чудесная педагог Евгения Борисовна. Она мне сказала: Лена, вы представляете, с кем вы начнете сценическую свою деятельность? С известным фольклористом, народным артистом Советского Союза Геннадием Ивановичем Титовичем. Мы стали через полгода лауреатами республиканского всесоюзного конкурса, выступали уже в гала-концерте в Кремлевском дворце съездов и были включены в поездку на Экспо-67 в Канаду. Поэтому о какой карьере, о сольной, можно было мечтать. Купаленко много лет назад и сейчас – это разные коллективы. Что вызвало вот эти музыкальные перемены? Мы работали акапелла, писали пластинки, очень много писались на радио, ездили за границу, обрамляли государственные правительственные делегации. Но хотелось движения и хотелось своих сольных концертов. Поэтому в 1986 году я квартет преобразовала в смешанную группу с сопровождением музыкальных инструментов. Мы стали работать уже сольные программы, и вкрапление какой-то дудки, скрипки, окарины – это совершенно другое ощущение того, что происходит на сцене. А как пополняет репертуар Купаленко? Когда мы работали квартетом, у нас было очень-очень много экспедиций по Белоруссии. Мой любимый коллектив Бездежский, Полесье. И я переписала все то, что они исполняли. Еще чудесный коллектив Новополоцк. Там я сняла и Рождество Христово, и День Ежала. Масса песен я прописала. Там была талантливая исполнительница Ева. Я говорю, как вы берете звук и его крещендо, потом диминуэндо, потом сфорцандо. Она говорит, деточка, это ж я пасла корову и все это чула. Они все это брали из природы.
Многие, кстати, критикуют за вольное обращение с фольклором или классикой. А как вы относитесь к этому? Я представляю национальную культуру 53 года. Когда мы работаем, иногда приходят молодые, красивые ребята и благодарят меня. Это говорит о многом, что песня не музейный жбан, который можно поставить в музей, она стоит. Она должна двигаться, получить второе дыхание. Поэтому это должно быть стильно, современно и во времени. Наверное, многое осталось в памяти за столько лет. Однажды пожилая женщина в деревне пришла после нашего концерта и кланялась нам. «Деточки, откуль вы взлетели? Дякую вам великий, вот теперь я могу и помереть». Или когда зрители задирают рукава и показывают, что волосы дыбом стоят. Что может быть сильнее этого? Спасибо, Елена Сергеевна. Интересных программ коллективу и до встречи на концертах. І на гэтым пакуль усё. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на Беларусь 3.